Дзень добры, панове! Калісьці нашыя продкі не гублялі свой час на придумыванне сваім паселішчам розных там мудрагелістых назоў, а называлі іх проста сяло альбо гарадок. А каб не ўзнікала блытаніны, каму належыць, дзе знаходзіцца, яны надавалі ім розныя эпітэты. Ну, напрыклад, Астрашыцкі гарадок. І ўсім зразумела, што гэта не Расія, не Польшча, а Мінскі раён, Мінская вобласць, Рэспубліка Беларусь. Ну што, паглядзім, як ідзе жыццё ў Астрашыцкім гарадку. Большая река течет по мне. Насколько по кайфу быть здесь мне. Река, гора, трава. Свеча в моем окне. Джа-джа, какая рука в моей руке. Джа, насколько по кайфу быть здесь мне. По кайфу. Эпітэт Астрашыцкі гарадок набыў недзе так у 19 стагоддзі, а да таго ён зваўся проста гарадок і заснаваў гэты гарадок у 15 стагоддзі віленскі ваявода Алёхна Судзімонтавіч. Так што гарадок нашмат старэйшы за Злучаныя Штаты Амерыкі. Кажуць, што Алёхна вельмі ж любіў гарадок. Нават жонцы сваёй казаў: «Толькі ў гарадку я магу адпачыць ад гэтых палітычных і дзяржаўных спраў». Бывае, прыедзе Алёхна ў гарадок, апране рыззё, возьме таптуху і пайшоў на рэчку рыбу лавіць. Кажуць, што па некаторых чутках да гэтага часу тут водзіцца фарэль. Дык вось, налавае ён рыбкі, зварыць юшку, паесць і адпачывае ўжо на беразе. А вось яго дачка Александра тая гарадок любіла не надта. Вырасла яна ў Вільні і была такая паненка гарадская. І вось пасля смерці бацькі яна гарадок прадала за 6200 венгерскіх злотаў пану Кіжгайлу. Кіжгайлы уладарылі гарадком аж да згасання свайго роду. Пасля гарадок патрапіў да пана Шамёта, а пан Шамёт быў вымушаны аддаць гарадок за пазыкі братам гарнастаям. І вось кажуць, што пры братах гарнастаях у гарадку быў пабудаваны замак, які па сваёй непрыступнасці нагадваў астрог. І вось недзе так у стагоддзі 16 праязджаў тут у наваколлі князь Крыштаф Радзівіл
са сваім войскам. Спыніўся Радзівіл з войскам, паглядзеў на замак і кажа: «А ну, хлопцы, збегайце мне ў замак, ды вадзіцы прынясіце, нешта ж смага мяне мучыць». Праз пэўны час хлопцы прыходзяць і кажуць: «Ведаеце, пан Радзівіл, у гэтым замку нам нават браму не адчынілі». Раззлаваўся тады Радзівіл і загадаў узяць замак штурмам. Падышло войска да замка, акружыла, а перад замкам быў вадзяны роў. Надвор'е было такое прахладнае, нешта холодна, і хлопцы ў ваду лезці не захацелі. Ды і замак ім спадабаўся, а пры штурме яны б яго крышку так папсавалі. Аднак Радзівіл быў дзядзька ўпарты, і замак усё ж такі ўзяў. Ён яго проста купіў. Гістарычная даведка. Інфармацыя да роздуму. Крыштаф Радзівіл. Мянушка Пярун. Ваенны і дзяржаўны дзеяч Вялікага княства Літоўска. Нарадзіўся ў 1547 годзе. Адукацыя. Хатняя. Удзельнік Лівонскай вайны і шматлікіх вайсковых паходаў. Прыхільнік самастойнасці Вялікага княства Літоўска і мірных узаемадачыненняў з Расіяй. Кальвініст. Фундатар шматлікіх кальвінісцкіх храмаў. 4 разы браўся шлюбам. Меў 3 сыноў і 2 дачок. Добры ваяр, жорсткі палітык, буйны землеўласнік. Па некаторых чутках сапраўдны шляхціч. Крыштаф Радзівіл любіў гарадок так, як любіў яго Алёхна Судзімонтавіч. А любіў яшчэ гарадок і за тое, што шанаваў народную медыцыну, а ў гарадку у маёнтку быў аптэчны сад. Там вырошчвалі розныя лекавыя зёлкі. І кажуць, зранку Крыштаф Радзівіл любіў выпіць травянога кактэйлю. І гэта, я вам скажу, давала вынік. Нават у сталым узросце ён выглядаў як 20-гадовы юнак, а шлюбам браўся аж 4 разы. Радзівілы валадарылі ў гарадку амаль што 100 гадоў. Пры іх паселішча набыло статус мястэчка. Паводле інвентара 1650 года, акрамя драўлянага замка, тут былі гандлёвая плошча, царква, карчма і крама. А таксама 3 вуліцы: Мінская, якая вяла на Мінск, Глебкавіцкая, што вяла да вёскі Глебкавічы, і Кавальская, на якой жылі кавалеі. Што тычыцца драўлянага замка, дык да нашых дзён ён не захаваўся, быў разбураны падчас руска-польскай вайны. Калі радзівілы ставіліся да гарадка як да абарончага фарпосту, то наступныя ўладары Тышкевічы ператварылі гарадок у так званую рэзідэнцыю. Яны тут пабудавалі нават палац. Праўда, драўляны. І не таму, што ў Тышкевічаў там не было грошай на хорошага дойліда альбо на цэглу. Проста Тышкевічы былі аматары аўтэнтыкі. Калі сцяна, то павінна быць дубовая. Калі камін, то з камянёў. На сценах павінны былі вісець скуры з мядзведзяў, ваўкоў, леапардаў. Дарэчы, леапарды ў гарадку былі на самай справе. Іх тут трымалі прама ў палацы ў вальеры. І не таму, што там Тышкевічы надта ўжо любілі жывёл. Проста іх трымалі для забаў. Шляхта прыедзе, пагуляе, пап'е, а пасля ўжо на паляванне хоча ісці. Тады выпускалі з вальераў леапардаў, і тыя па іх стралялі. Кажуць, некаторыя шляхцічы, добра падгуляўшы, да хаты не вярталіся тыдзень альбо 2. І вось, калі яны прыходзілі дадому, то жонка пыталася: «Дзе гэта ты быў? Га? Дзе гэта цябе насіла?» «Дзе? У сафары на леапардаў паляваў. Вось табе аднаго падстрэлю». У першай палове 19 стагоддзя уладаром у гарадку быў Міхась Тышкевіч. Паляванне ён любіў, не надта каб, але ён захапляўся мастацтвам. Асабліва любіў жывапіс.
Паколькі грошай у яго было шмат, то ён з задавальненнем скупляў працы айчынных і замежных мастакоў і накупляў іх столькі шмат, што для гэтага нават пабудаваў спецыяльны палац, так званую мастацкую галерэю. Аднак надарылася няшчасце. Паколькі пажарнай сігналізацыі на той час не існавала, палац загарэўся і ўсе мастацкія творы згарэлі. А сам палац застаўся, але быў вельмі пашкоджаны. Пасля пажару Міхась вырашыў адбудаваць палац. На гэта ў яго пайшло аж 16 гадоў. Вось так ён выглядаў. Новую калекцыю Міхась збіраць, не стаў. Але ў маёнтку ён стварыў звярынец. На гэты раз на звяркоў ужо не палявалі, імі любаваліся. Пасля кастрычніцкай рэвалюцыі у палацы месціўся дзіцячы дом. А яшчэ пазней у палацы было лецішча маршала Цімашэнкі. Палац быў разбураны падчас Другой сусветнай вайны. А вось мастацкая галерэя ў Астрашыцкім гарадку ёсць і сёння. Праўда, знаходзіцца яна не ў палацы, а ў мясцовай школе, якой сёлета спаўняецца 140 гадоў. Sweet little child, you know nothing but a cold one outside. You're too young to realize what he wants from you tonight. Poor little girl, there is no one you can trust in the world. In the darkness of the night, what he's doing is a crime. Я не ставлю мэтай, каб дзеці вырасталі сапраўднымі мастакамі. Таму как лёс мастака не вельмі такі салодкі. Але ўсё ж такі нават у маёй студыі ёсць выпускнікі, якія і зараз у акадэміі мастацтваў выкладаюць мастацтва. І вось гэтыя дзеці, якія зараз вось малююць у студыі, я не ведаю, стануць яны мастакамі наогул прафесійнымі ці не, але ўсё ж такі я думаю, што нешта яны атрымаюць для сябе вельмі неабходнае ў гэтым жыцці. Sweet little child, you know nothing but a cold one outside. You're too young to realize what he wants from you tonight. She is daddy's girl. Daddy's girl, Daddy's girl, Daddy's girl. Сядзіць мядзведзь на купіне у сваёй шкарлупіне. Увесь калоціцца, а да яго свет коціцца. Што гэта? Не ламайце галаву, я вам падкажу. Гэта млын. Дык вось, кажуць, у гарадку было калісьці аж 3 млыны. Адзін з іх стаяў вось тут на рэчцы. А дзе млын, там млынар. А ўсе млынары, кажуць, знаюцца з чарцямі. Дык вось аднойчы ў гарадку ішло вяселле. І маладыя выязджалі за гарадок. А перад брамаю стаяў млынар. Яны кажуць: «Дзядзька, адчыні нам вароты». А той: «Невялікія паны, самі адчыніце». Тады адзін з вяселля кажа: «Ах ты, каб твой камень трэснуў».
тут ён пачуў грукат. Пабег ён да сваёй мельніцы, глядь, а камень разляцеўся ўшчэнт. Тады ён выскачыў на дарогу і як крыкне: «Га! Гуш!» І ўсё вяселле ператварылася ў ваўкалакаў і пабегла ў лес. І кажуць, бегалі яны па лесе 7 гадоў, 7 месяцаў і 7 тыдняў. Так што, панове, ніколі не спрачайцеся з млынарамі, асабліва ў Астрашыцкім гарадку. Ці ведаеце вы, панове, хто такія русалкі? Русалкі – гэта такая істота напалову жанчына, а напалову рыба. Дык вось кажуць, што ў Астрашыцкім гарадку яны жывуць вось у гэтай рэчцы. Праўда, як яны там зімуюць? Ой, я не ведаю. Дык вось кажуць, што на сёмуху летку яны выходзяць на бераг, і калі састрэнуць нейка такого прыгожага, вабнага хлапца, то могуць заказытаць аж да смерці. Але я, панове, вам дам рэцэпт. Калі вы ўбачыце русалку, то трэба сказаць: «Чур мяне!» І яны адразу робяцца лагоднымі, рахманымі, паслухмянымі, і адну з іх можна ўзяць нават сабе за гаспадыню. Надта ж, кажуць, хорошыя жонкі з іх, а ежу гатуюць, пальчыкі абліжаш, а самі не ядзяць. Сытыя адной толькі парай. Нанюхаюцца і ўжо сытыя. Але думаю, панове, што гэта неправда. Хаця, хто яго ведае? Свет вялікі. Першы храм у гарадку з'явіўся ў сярэдзіне 18 стагоддзя. Гэта была драўляная царква з пазалочаным трох'ярусным іканастасам. Але гэта не тая царква. Тая царква была знішчаная ў 1918 годзе, а гэтую, Преабражэнскую, пабудавалі ў 1942 годзе. І пакуль яе не абклалі цэглаю, гэта быў сапраўдны помнік драўлянага дойлідства. Ноч з галавы, а дзень жыве з вачэй. Ноч грэшна бавіць час, а дзень пацешна. Ноч думае, а дзень сабе хутчэй. Стараецца ўсё выгаварыць спешна. Дзень перадаць наступніку свайму, спяшае недамоўленае слова. Сэнс грэецца ля зорак і таму надолы абніжаецца часова. Як не шапчы, як крычма не крычы, сэнс рэдка адгукаецца на словы. І веды ноч перадае начы, а ў ведаў зірк прыхмарана суровы. Як не сляпы, той зірк убачыш ты, калі сляпы, адчуеш зірк душою, відушчым зробішся да віднаты, і станецца сваім табе чужое. А вось што пра гэтую Преабражэнскую царкву распавёў мне алтарнік Иоанн. Храм действует с 1943 года. У нас здесь был священник, который служил здесь примерно 25 лет. Рядом с храмом у нас находится капличка 18 века, которая построена без единого гвоздя. И она находится у нас сейчас в первозданном виде, так как ремонт не производился до сего дня. Храм не закрывался в коммунистическое время, так как, наверное, коммунисты боялись, чтобы люди не возмущались. Это был единственный храм в Минском районе, который действовал после оккупации. И в этот храм свозились все иконы и утварь с церквей, которые закрывались в то время.
дай Бог, чтобы в наш храм приходили и далее люди, и молились со всей церковью о благосостоянии нашего государства. Цяпер мы знаходзімся на Лагойскім тракце. І тыя, хто часта сюды ездзяць, яны ведаюць, што калі даехаў да танка, то хутка будзе Астрашыцкі гарадок. У Астрашыцкім гарадку, так як і шмат у якіх мястэчках Беларусі, ёсць помнікі, якія ўшаноўваюць памяць аб другой сусветнай вайне. А вялікай пашанай у гарадку карыстаецца вось гэты помнік. Ён быў пастаўлены ў 1964 годзе па эскізе мясцовага настаўніка і ўшаноўвае памяць 242 землякоў, што загінулі падчас вайны, і ў першую чаргу настаўнікаў і вучняў. Кажуць, што яны падчас вайны арганізавалі ў гарадку падполле. І каб дабываць звесткі з фронту, яны уладкоўваліся да немцаў у майстэрні па рамонту прыёмнікаў, слухалі інформбюро і друкавалі лістоўкі. Узрывалі розныя там стратэгічныя аб'екты, аднак не краналі, кажуць, толькі лесапільнага завода. І ведае чаму? Таму, каб было дзе рабіць труны загінуўшым гітлераўцам. А вось што яшчэ пра гэты помнік нам распавяла настаўніца Астрашыцка-гарадоцкай школы Людміла Краўцова. Наш помнік быў пабудаваны 3 ліпеня 1964 года. Гэта не было дадзена зверху, таму нам гэты вось помнік вельмі дораг, таму што самі жыхары хацелі, каб яго пабудавалі, і на зродкі нашых аднасельчан. Праект гэтага помніка быў зроблен настаўнікам Іван Захаровичем Давідовичем і дырэктарам школы Іван Афанасьевич Будай. Зараз Іван Афанасьевич Будай працуе ў Браўлянскай гімназіі, і учора яму исполнілася 80 гадоў. Хадзіў я па Астрашыцкім гарадку, і вось калі трэба адыходзіць, я ўспомніў, што забыў вам расказаць, якім чынам да гарадка прычапіўся гэты эпітэт Астрашыцкі. А ўсё ў тым, што побач з гарадком знаходзіцца вёска пад назвай Астрошыцы. Гэта цяпер два розных населеныя пункты, а раней гэта было адно цэлае. Так што ўсё, што я вам расказаў пра гарадок, тычыцца і вёскі Астрошыцы. Вось так я адным стрэлам
забіў 2 зайцоў, чаго і вам, панове, жадаю. Да пабачэння!